што 6 жніўня, пасля таго, як улады не дазволілі правесці кандыдаткі ў прэзідэнты Святланы Ціхановскай пікет, людзі пачалі збірацца у кіеўскім скверы, дзе праходзіла афіцыйнае мерапрыемства дзяржаўнае. І на гэтым мерапрыемстве адбылося пэўны перформанс. Два гукарэжысёры, якія абслугоўвалі гэтае мерапрыемства, насуперак афіцыйнай праграме уключылі трэк Віктара Цоя і гурта «Кіно», трэк «Перемен», які стаў адным з такіх гімнаў пратэста гэтага лета перадвыбарчага. Вось зараз мы чулі, як шмат машын, як машыны праязджаюць, правда, зараз уже крыху заціхлі, але все ж таки можна бачыць людзей, якія едуць, трымаюць рукі з белымі стужкамі з аўтамабіляў і працягваюць сігналіць. Нагадаем, что такая акция уже проходит другі вечар запар, бо вчора акурат таксама о 7 гадзіне по праспекце Незалежнасці. Таким самым чынам аўтамабілі праязджалі і падтрымлівалі затрыманых і асуджаных на 10 сутак маладых людзей. Ці чутно вам ці не, але з некаторых аўтамабіляў можна пачуць, як грае той самы трэк «Перемен» гурта «Кіно», за якога хлопцы, можна так сказаць, і пацярпелі. Ось акурат зараз на світлафоры на перакростку на скрыжаванні стаіць аўтамабіль. Чутно вам ці не, але з яго грае трэк «Перемен». Вось людзі, кіроўцы, вітаюць адзін аднога, узняўшы рукі з белымі стужкамі на руках. Белыя стужкі, нагадаю, гэта такі адзін з сімвалаў справядлівых выбараў. Альтэрнатыўны штаб, аб'яднаны штаб Святланы Ціхановскай, Марыі Калеснікавай і Веранікі Цапкалы абвесціў аб тым, каб людзі апраналі гэтыя стужкі, калі ідуць на выбары менавіта 9 жніўня, каб паказаць уладам, як шмат людзей, якія хочуць пераменаў і справядлівых выбараў у Беларусі. Добра, хіба самае галоўнае з гэтай акцыі мы вам ужо паказалі, таму будзем скончваць гэты стрым, але вось можна пачуць недзе з боку Кастрычніцкай плошчы ўсё ж такі да нас едуць яшчэ аўтамабілі, якія сігналяць, але наўрад ці штосьці гэта ўжо новае мы тут пабачым і пачуем. Таму для вас працаваў Міхась Ілін, гэта быў прамы эфір Еўрарадыё. Заставайцеся з намі, глядзіце іншыя нашы стрымы, чытайце наш сайт euradio.fm. Нагадаю таксама, што заўтра будем спрабаваць цэлы дзень весці стрым са студыі Еўрарадыё, таксама з розных участкаў. Будзем хадзіць разам з кандыдатамі ў прэзідэнты галасаваць. Все гэта будзе адбывацца ў нашых соцсетках. Сачыце за імі.